Вітаю вас, мяне завуць Валерыя. Я прыняла ўдзел у гэтым праекце, таму што лічу, што казкі гэта найлепшы спосаб зносін з вашымі дзецьмі. І я прачытаю зараз сказку «Бай». Бегаў бай па сцяне у чырвоным кафтане, байку баю, ай люлі, жылі пчолкі ў вуллі. Бай ці не? Бать! Бегаў бай па сцяне, шла вясна па вясне, жылі пчолкі з году ў год, бралі ў соты з кветак мёд. Бай ці не? Бать! Бегаў бай па сцяне, ніхто пчолак не кране, самі мёд збіраюць той, самі ласваюць зімой. Бай ці не? Бать! Бегаў бай па сцяне у той самай старане, пустапасам труцень жыў, неяк з пчолкамі здружыў. Бай ці не? Бать! Бегаў бай па сцяне, труцень кажа: «Дайце мне глянуць пчолкі ў вулёк, паспытаць ваш мядок». Баюць чи не? Бать! Бегаў бай па сцяне, ці так добра, ці так не, пчолкі добрымі былі, трутня ў госці прынялі. Баюць ці не? Бать! Бегаў бай па сцяне, труцень пальцем не кіўне, пчолкі мёд нясуць, дай сот, труцень ест, ды ест той мёд. Баюць ці не? Не!